Добрый дзень, шановныя гледачы. Мы рады вітаць вас на канале Царква Бел. І сёння у нас працяг гістарычнай серыі ці размоў на гістарычную тэму. І насамрэч гэта ўжо серыя, таму што гэта трэцяя гутарка прысвечаная гістарычнай тэме. І сённяшняя сустрэча крыху незвычайная. Тэма гістарычная, але драма не гістарычная. Сёння мы будзем размаўляць, у гэтай гісторыі будуць хваробы, асабістыя трагедыі, здрады, сабатаж, замежны ўплыў, правальны маркетинг, процьма ўсяго. І здавалася б, гэта павінен быць пачатак нейкага серыяла для Netflix, але не. Гэта гісторыя выдання новага запавету на беларускай мове, стагоддзя якога мы святкуем сёлета. І наша размова сёння будзе, як звычайна, маім суразмоўцам будзе Андрусь Унучак, служыцель царквы, кандыдат гістарычных навук, даследчык Евангельскай царквы Беларусі. Вітаю, Андрусь. Вітаю, Даніл. Дзякую вялікі за такога прадстаўлення. Вітаю шаноўных слухачоў і гледачоў канала Царква Бел. Канешне, вельмі важны момант. Адзіную праўку хачу ўнесці, што стагоддзя Евангелля паводле Лукі, першага Евангелля, новы запавет ён трошкі пазней выйшаў у 1931 годзе. Таму вось праз 5 гадоў будзем святкаваць стагоддзя новага запавету. Ну, тым не менш, у нас размова сёння прысвечана не толькі Евангелію, да, там, таму што працэс выдання ж быў такім практычна непрерыўным, вось таму будзем аштурхоўвацца ад даты выдання першага Евангелія. Згодны. У мяне адразу да цябе такое пытанне. Якой была сітуацыя 100 гадоў таму, нават крыху болей, пачатак Першай сусветнай вайны? Я так разумею, што даволі актыўна распаўсюджвалася Евангелие, новы запавет і нават поўная Біблія на мовах народаў, якія ўваходзілі ў склад расійскай імперыі тагачаснай. Напрыклад, у літоўцаў, латышоў, эстонцаў і палякаў да пачатку Першай сусветнай вайны была поўная Біблія на іх мовах. Акрамя таго, напрыклад, у украінцаў, папраў мяне, калі памыляюся, было перакладзена і выдадзена Евангелие паводле Мацфея, Марка. На башкірскай мове было 4 Евангелія, на татарскай, на калмыцкай, на кіргізскай мове быў выдадзены нават новы запавет. Пры гэтым на беларускай мове не было нічога. Можаш крыху распавесці, як так атрымалася, што, напрыклад, у эстонскага народа, якога тады, здаецца, было каля мільёна насельніцтва, у латышоў, якіх там быў 1 700 000 на межы стагоддзяў, пісанне на роднай мове было, а ў беларусаў, якіх на той момант было 12 мільёнаў. І амаль што за 400 гадоў да гэтага, якія атрымалі пісанне на роднай мове, дзякуючы Францыску Скрыну, праходзіць 390 год, і мы настолькі адстаем. Як так атрымалася? Дзякуй за пытанне. Пытанне сапраўды важнае і істотнае, таму што у пачатку 20 стагоддзя мы былі хіба што адзіным такім еўрапейскім народам з такой колькасцю насельніцтва, які не меў агульнадаступнага пісання на сваёй мове. Пры тым, што не было нічога. Былі толькі друкі Францыска Скарыны, былі рукапісныя пераклады 16 стагоддзя, былі парафразы з 19 стагоддзя, урыўкі з Евангелляў. Было Евангелле Цяпінскага, зноў жа 450 год, якога ў гэтым годзе мы адзначаем. І фактычна больш нічога. Вось тое, што ты прывёў факты, гэта факты дае расійскае евангельскае біблійнае таварыства, якое было на пачатку 20 стагоддзя заангажавана ў друк Бібліі. І тут, канешне, прычыны. Чаму такія былі прычыны? Ну, першы момант. Латышы, эстонцы, у іх было нацыянальнае адраджэнне, звязана з духоўным адраджэннем вельмі шчыльна яшчэ ў 19 стагоддзі. І, напрыклад, там былі, ну, скажем, такія зборнікі спеваў, зборнікі пропаведзяў, якія друкаваліся лютэранамі. Гэта яшчэ першая палова 19 стагоддзя. То бок у іх унутры царквы была вельмі значная частка набажэнства, якая вялася на нацыянальнай мове. Ну, безумоўна, гэта выклікала адпаведную патрэбу ў Бібліі на нацыянальнай мове. Паколькі у нас з часоў 16 стагоддзя адбылася контррэфармацыя, то у нас фактычна не было цэркваў, якія бы вялі набажэнства на нацыянальнай мове. Ну і таму здавалася, што і слова Божае яно
не патрэбна нацыянальнай мове. Ну, гэта такое было уяўная рэч. Аднак ужо ў пачатку 20 стагоддзя пачалося нацыянальнае адраджэнне. І тут узнікае ідэя, што трэба было бы мець Біблію па-беларуску. Гэтую ідэю выказала ў 1912 годзе княгіня Магдалена Радзівіл, якая больш за тое пад гэта ахвяравала пэўную суму фінансавую і напісала ліст кіраўніцтву беларускага выдавецкага таварыства у Вільні з тым, каб выдавецтва занялося выданнем поўнай Бібліі на беларускай мове. Это самы канец 12-го году, пачатак 13-го году, але Першая сусветная вайна. І тут ужо, конечно, просто мы не паспелі. Хоць вельмі цікавы момант, калі мы чытаем рукапісы Лукаша Дзікуцьмалея на тэму перакладаў Бібліі, то там пазначана, што ён пачаў пераклад Евангелія паводле Марка якраз у тым самым 1912 годзе. Цяжка сказаць, ці ён адгукнуўся там на заклік Магдалена Радзівіл, бо ён апублікаваны быў у прэсе, ці пачаў незалежна гэта перакладаць, але відавочна ішло беларускае евангельскае прабуджэнне канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. З'явілася такая даволі значная беларуская евангельская царква. І тут паўстала рэальная патрэба ў беларускай Бібліі. Ну, ось так. Пры гэтым я так разумею, што нават сярод нехрысціянаў, проста сярод людзей, якія зычылі адраджэння беларускаму народу і самастойнасці, сярод іх было імкненне перакладаць у тым ліку і пісанне, таму што яны хацелі займець народнай мове увесь корпус сусветных класічных тэкстаў, Біблія з якіх адна з іх. То бок атрымаецца, што тут хрысціянская традыцыя і свецкая традыцыя неяк бачылі каштоўнасць у адным і тым жа. Так. Тут, канешне, паколькі ішло нараджэнне новай беларускай літаратуры, вось это Купала, Колас, Богданович, Гарэцкі і так далей, то паўстала пытанне ў коле беларускіх інтэлектуалаў, што патрэбна мець свае ўласныя пераклады класічных твораў сусветнай літаратуры. Нават дыскусія была, якія там чарговасці, як што перакладаць. Ну, канешне, біблійны тэкст гэта адзін з сімвалаў беларускага адраджэння, духоўнага адраджэння 16 стагоддзя. І тут проста не маглі абысці гэтым. Таму гэта быў рух такі, сапраўды слушна, ён быў такі двухбаковы. З аднаго боку нараджалася царква, якой рэальна патрэбна была Біблія, вось ішло прабуджэнне. З іншага боку ішло нацыянальнае адраджэнне, і ў гэтым моманце яны сышліся. Цікава таксама, што, наколькі памятаю, вельмі яркую паралель праводзілі паміж дзейнасцю Скарыны і вось тым, чым займаліся Дзікуцьмалей і Луцкевіч у 20-е гады. Вось, то бок яны відавочна ўспрымалі сябе такімі правапераемцамі духоўнымі і культурнымі, напэўна, таксама справы Скарыны. Ці праўда гэта? Абсолютно так. Нават вось першае Евангелія паводле Лукі, вось такое невялічкае Евангелие, яно павінна было выйсці ў 1925 годзе. Але выйшла з эканамічных прычынаў толькі ў 1926 годзе. А што такое 1925 год? Гэта 400-годдзе выдання апостала Францыска Скарыны. Прытым адзначалася гэта па ўсёй заходняй Беларусі, не толькі заходняй, нават у БССР адзначалася гэта. І часопіс «Маяк», баптысцкі часопіс, яшчэ ў студзені, на самым пачатку 25-го году ён пісаў, што вельмі важна было бы адсвяткаваць друк апостола Скарыны не толькі з гледзяшча культурнага дасягнення, але з гледзяшча духоўнага дасягнення. І вось брат і сястра Лукаш і Серафіма Дзікуцьмалей вядуць у гэтым кірунку пытанні, каб выдаць Біблію на сучаснай беларускай мове. Таму можна сказаць 100%, што Лукаш Дзікуцьмалей, Антон Луцкевіч, вось ягоны суперакладчык, яны усведамлялі і для сябе гэта адказалі на пытанне тое, што яны прадаўжальнікі справы Скарыны. Яны аднаўляюць тое, што Скарынам пачатае, і мэта іх было, дарэчы, выданне поўнай Бібліі. Ну, таксама не ўдалося, але шмат што і змаглі зрабіць. Добра, дзякую. Тады хацеў бы распытаць цябе непасрэдна пра аўтараў гэтага перакладу, перакладчыку, людзей, якія працавалі над ім. Што гэта былі за людзі, вось якія сярод вельмі дынамічных падзей, там, сацыяльных, духоўных, палітычных, у вельмі непростыя часы пабачылі гэтую патрэбу і прысвяцілі значную частку свайго жыцця перакладу Евангеліяў новага запавету на беларускую мову. Ну і так, забегаючы наперад. Па сутнасці, гэта справа, якую вёў баптысцкі пастар Дзікуцьмалей. І гэта даволі лагічна, да, што пастар займаўся перакладам. І адразу пытанне,
Што ж такога было ў новым запавеце, што да яго далучыўся Антон Луцкевіч, да? Чалавек, якога мы ведаем з падручнікаў гісторыі, выбітны палітычны, грамадскі дзеяч. Што ў пісанні такога, што яно змагло прывабіць і з'яднаць двух людзей, напэўна, з даволі рознымі зацікаўленасцямі. Духоўнага дзеяча, місіянера, пастара, і грамадска-палітычнага дзеяча Луцкевіча. Дзякуй за пытанне. Яно такое вялікае. Трошкі пра біяграфіі. Значыць, у справе выдання беларускіх Евангеліяў па-беларуску удзельнічалі асноўныя два перакладчыкі. Не толькі, але асноўныя два было. Гэта Лукаш де Куцьмалей, які ініцыяваў гэту справу яшчэ ў 1912 годзе, то бок да Першай сусветнай вайны, у час беларускай евангельскай прабуджэння. І другі Антон Луцкевіч, які быў дзеячом беларускага нацыянальнага руху, які стварыў беларускую прэсу яшчэ таксама да Першай сусветнай вайны. На той момант, калі выходзілі Евангеліі, яго ўжо называлі патрыярхам нацыянальнага руху. Лукаш де Куцьмалей нарадзіўся на Слонімшчыне ў 1888 годзе. Ён нарадзіўся ў каталіцкай сям'і, малым узросце. Страціў сваіх бацькоў, яго гадаваў настаўнік Алексей Фунт. Ён атрымаў педагагічную асвету, адукацыю. У 1911 годзе Лукаш де Куцьмалей пакаяўся ў Беластоку, кажа, што падчас службы ў войску, і быў раз'ездным прапаведнікам Беластоцкай баптысцкай царквы. У Першую сусветную вайну ён далучыўся да беларускага таварыства дапамогі пацярпелым ад вайны. То бок займаўся справай беларускіх бежанцаў, займаўся справай тых, хто дзяцей-сіротаў і так далей. Пасля Першай сусветнай вайны, пачынаючы з 1918 году, ён у Горадні. У Горадні ён займаецца шматлікімі справамі, у першую чаргу арганізацыі беларускіх школаў. Атрымалася так, што немцы і у часы Першай сусветнай вайны яны дазволілі арганізоўваць школы на мовах тых народаў, якія жылі на абшары былога Вялікага княства Літоўскага. І ў гэтым сэнсе усе народы, якія там былі, не скарысталіся гэтым, у тым ліку і беларусы. А паколькі ў Куцьмалея была педагагічная адукацыя, ён таксама арганізоўваў. Ён працаваў з моладдзю, ён займаўся тэатральным служэннем, ён быў адным з такіх школьных інспектараў на ўсю былую гарадзенскую губерню. У 1921 годзе у газеце «Беларускія ведамасці», якую выдаваў Максім Гарэцкі, наш знакаміты пісьменнік, ён напісаў такія радкі, што наш знакаміты беларускі дзеяч і евангельскі пастар Лукаш де Куцьмалей, ён рыхтуе да выдання Евангелля паводле Марка, а таксама беларускую евангельскую часопіс. Ён так пісаў, што павінен быў выйсці часопіс беларускі евангельскі на беларускай мове. У канцы таго ж 21 году беларускае прэс-бюро ў Коўні яно піша, што Лукаша де Куцьмалея абралі на епіскапскую кафедру. Епіскапская кафедра, што гэта азначала? Сапраўды, 1 кастрычніка 1921 году быў арганізаваны саюз славянскіх баптысцкіх цэркваў у Польшчы. Ён падзяляўся на 3 акругі па нацыянальных адносінах. Значыць, акруга была цэнтральная, вось польская, акруга усходняя альбо беларуская і акруга паўднёвая альбо украінская. І так і называліся. І вось кіраўніком, епіскапам фактычна, беларускай акругі стаў Лукаш де Куцьмалей. Была набыта зямля, каб у Горадні будаваць вялікі баптысцкі храм. Горадня павінна была стаць цэнтрам беларускага баптызму. Аднак польскія ўлады думалі іначай, лічылі, што гэта будзе вельмі небяспечна для польскай дзяржаўнасці. То бок спалучэнне баптызму і беларускага патрыятызму гэта, скажам так, будзе шкодна для той новай Польшчы, якую будаваў тагачасны ўрад. І Лукаша де Куцьмалея высылаюць. Яго ўвогуле павінны былі выслаць за межы Рэчы Паспалітай польскай. Аднак нейкім цудам яму ўдалося проста пераехаць з Горадні ў Берасце. І ў Берасці ён ужо таксама працягнуў тую справу, ён арганізаваў школу, ён ажаніўся, заснаваў царкву і так далей. І вось на момант выдання першага Евангелля, 1926 год, Лукаш де Куцьмалей, ён пастар Берасцейскай царквы. Ён будуе царкву не толькі ў Берасці, але і ў суседніх рэгіёнах. У палескім ваяводстве Берасце стала сапраўдным цэнтрам беларускага баптызму. Што тычыцца Антона Луцкевіча.
Антон Луцкевич нарадзіўся ў 1884 годзе, нарадзіўся ў Шаўлях, на сучаснай Літве. Таксама паходзіў з каталіцкай сям'і. Ягоны брат Іван Луцкевич, ён лічыцца адным з заснавальнікаў беларускага музея, першай беларускай музея, першай беларускай гімназіі. Антон Луцкевич быў адным з арганізатараў беларускага нацыянальнага руху ў пачатку 20 стагоддзя. Адным з заснавальнікаў газеты «Наша доля», шматлікіх беларускіх выдавецтваў, і яго называлі «Пяро беларускага адраджэння». Ён вельмі шмат пісаў як публіцыст, як літаратурны крытык. Там першыя ягоныя рэцэнзіі на зборнік вершаў Янкі Купалы «Жалейка». Ён даў дарогу Богдановичу, Гарэцкаму і гэтак далей. У 1918 годзе ён уключаны ў змаганне за беларускую дзяржаўнасць. На момант 1926 году Антон Луцкевич, ён выкладчык Віленскай беларускай гімназіі і кіраўнік беларускага навуковага таварыства ў Вільні. Гэта чалавек, за якім стаяла цэлая вялікая пляяда беларускіх пісьменнікаў, беларускіх інтэлектуалаў. Ён лічыўся такім першым сярод роўных. І вось гэтыя два чалавекі, Антон Луцкевич і Лукаш Дзекуцьмалей, хутчэй за ўсё пазнаёміліся ў горадні. Гэта быў 1918 год. Прынамсі, Антон Луцкевич пакінуў гэта ў сваім дзённіку, што вось ёсць такі пастыр і актыўны беларускі дзеяч Лукаш Дзекуцьмалей. Ён нават, Антон Луцкевич, хадайнічаў, каб яго вызвалілі з польскай турмы, таму што Дзекуцьмалей 4 разы сядзеў у польскай турме, это з 18 па 20 год. І з гэтага моманту было іх відавочнае такое шчыльнае супрацоўніцтва і знаёмства ў плане адукацыі. Таму што тут гэта асобная тэма для роткі. Вось тады яны пазнаёміліся, і ў 1923 годзе Лукаш Дзекуцьмалей далучае Луцкевіча да справы перакладу Евангеліяў, а пасля і Новага запавету. І тут яны супрацоўнічаюць вельмі шчыльна. Захавалася ліставанне іхнае, якое захоўваецца сёння ў Вільні, у бібліятэцы, ў Рублеўскіх, акадэмічнай бібліятэцы. А таксама у Кембриджы, у аддзеле рукапісаў Кембриджскага універсітэту, там, дзе знаходзіцца фонд брытанскае замежнае біблейскае таварыства. Вось гэта калі казаць пра асноўных перакладчыкаў. А чаму так атрымалася? Вось я глядзеў крыху ліставанне, атрымаецца, што, напэўна, 3 гады, калі не 4, жыцця Луцкевіча, па сутнасці, былі прысвечаны перакладу і рэдагаванню Новага запавета. Вельмі актыўны час для грамадскага жыцця, для культурніцкага жыцця. І чалавек вырашае значную частку свайго каштоўнага часу прысвяціць менавіта працы над Новым запаветам. Як думаеш, чаму? Мне здаецца, што тут было два моманты. Першы момант – гэта тое, што у той час Беларусь была падзелена на 2 часткі. Грамадска-палітычная дзейнасць, яна стала немагчымай. І гэта на сабе адчуў і Луцкевіч, і Дзекуцьмалей. Але яны былі людзьмі, якія заўсёды бачылі наперад, пралічвалі сваё жыццё на некалькі крокаў наперад. Што цяпер час такой стваральнай арганічнай працы. Гэта такі момант, што Біблія – гэта ж кніга, на якой пабудавана заходняя цывілізацыя. І любы інтэлектуал, які стаіць у праўдзе перад сабой, у інтэлектуальнай праўдзе перад сабой, ён гэта разумее. І, канешне, калі Біблія ёсць па-беларуску, то пытанне вельмі важнае. Яшчэ ў 1913 годзе у газеце «Наша Ніва» быў апублікаваны такі артыкул, які называўся «Нашы цэннасці». І сярод гэтых маральных цэннасцяў было напісана, што ў нас адсутнічае нацыянальная царква. Вось у суседніх народаў там ёсць і ў украінцаў, і ў латышоў, і ў літоўцаў, і ў палякаў тым больш, і ў рускіх, у ўсіх ёсць нацыянальная царква, якая не дазваляе сваёй нацыі загінуць. А у нас, у беларусаў, вось гэтага няма. І, канешне, Біблія па-беларуску, нацыянальная царква, яна вельмі звязалася. Я думаю, для Луцкевіча гэта было важна. Другі момант, што за выданне і пераклад Бібліі была некепская аплата. Рэч у тым, што Лукаш Дзекуцьмалей яшчэ ў 21 годзе ён пазнаёміўся з такім вядомым брытанскім перакладчыкам, якога звалі Фрэдэрік Уільям Кінгстон. Вось Кінгстон ён быў кіраўніком інстытуту перакладаў і акадэмію моваў у Лондане. І гэты чалавек супрацоўнічаў з баптысцкім таварыствам «Компас» у Лодзі. Хутчэй за ўсё іх пазнаёміў добры сябар
Дзікуцьмалея Вальдэмар Гучча, які таксама спрычыніўся да выдання вось гэтага Евангелія. Так вось Кінгстон, ён дамогся таго, каб ужо ў 24 годзе на пераклад Евангеліяў было вылучаны такі своеасаблівы грант у 1000 злотых. Такія салідныя грошы па той моманце. Можна сказаць, што гэта у некалькі разоў перавышала заробак Луцкевіча ў Віленскай беларускай гімназіі. І думаю, што гэта было не апошняй прычынай, таму што трэба было карміць у яго двое маленькіх дзяцей. І сям'я ў Вільні, пры тым, што ў яго адносіны з польскай дзяржавай былі не вельмі. Ён там нідзе не мог асабліва ўладкавацца. Таму нават калі чытаць ягоныя нататкі, то вось гэта было вельмі важным момантам. Спалучэнне гэтых двух фактараў дазволіла засяродзіцца на працы над перакладам Евангеліяў і пасля Новага Запавету. Атрымаецца, што Евангеліі выдаваліся спачатку асобныя Евангеліі у даволі незвычайнай паслядоўнасці. Першы быў Лука. Першы Лука, пасля Мацвей, пасля Ян і апошні Марк. Это прям зусім незвычайная паслядоўнасць. І яны выдаваліся на працягу 2-3 год. І пасля ў 31 годзе было выдадзена Новы Запавет і Псальмы. Так. Да, гэта выданне 91-го года. І гэта маё асабістае выданне, якое чытаю, люблю. І я памятаю, што адно з самых моцных уражанняў, якое ў мяне было, гэта калі я пачаў пачытаць псальмы ў перакладзе таго, што называецца Дзікуцьмалея і Луцкевіча, таму што з дзяцінства ты прывык чуць псальмы, яны ўжо амаль што не асэнсоўваюцца, таму што ты ведаеш кожная наступная аснова, і гэта ўжо проста нібыта часта ўспрымаецца як набор слоў. Калі я пачаў чытаць па-беларуску, яны заігралі неяк па-новаму, і я памятаю, як я проста перачытваў зноўку і зноўку знаёмыя мне псальмы, атрымаючы задавальненне. І потым я даведаўся, што, аказваецца, псальмы ў перакладзе Дзікуцьмалея і Луцкевіча увогуле не зусім у перакладзе Лукаша Дзікуцьмалея і Антона Луцкевіча. Раскажы, калі ласка, пра трэцяга, напэўна, самага невядомага саўдзельніка гэтага пераклада, перакладчыцу псальмаў. Дзякуй за пытанне. Сапраўды, калі мы кажам пераклад Дзікуцьмалея Луцкевіча, то звычайна мы не ўзгадваем пра Аўгусту Розенберг, спадарню Розенберг, як яны называлі яе. Гэта жанчына, якая жыла ў Вільні, з габрэйскага асяроддзя паходзіла, добра ведала іўрыт, добра ведала ідыш, добра ведала біблійную ось такую паэтыку. Яна рабіла гэты пераклад псальмаў яшчэ пачынаючы з 22-го году. Антон Луцкевіч казаў, што не вельмі дасканала з яго гледзяча, таму я думаю, што ў гэтым выданні, вось якое ў цябе в руках, псальмы яны добра рэдагаваныя Луцкевічам, але факт, што вялізную працу зрабіла яна. Яна была вельмі вялікай прыхільніцай беларускага нацыянальнага духоўнага адраджэння. Луцкевіч пра яе пісаў, што пачынаючы з 20-х гадоў яна шмат якія пераклады рабіла для розных беларускіх выданняў. Пачатак 20-х гадоў гэта росквіт беларускай прэсы. Вельмі шмат выходзіць газет, часопісаў, там усе пішуць, беларускае нацыянальнае адраджэнне ідзе. З заходніх моваў перакладчыкаў не так і шмат, а трэба было шмат што зрабіць па-беларуску. І вось гэта Аўгуста Розенберг, яна пад рознымі псеўданімамі, а часта нават проста без подпісаў рабіла пераклады з заходнееўрапейскай прэсы. Пры тым, што яна, відавочна, ведала шэраг заходніх моваў. І пераклала ўсе псальмы. На сённяшні момант гэта ўсё, што я магу сказаць пра яе, што я ведаю. Можа быць, далейшыя пошукі дазволяць мець больш інфармацыі. Дзякуй за інфармацыю. Мы проста будзем вяртаць у гісторыю гэтае імя Аўгуст Розенберг і спадзявацца, што будзем знаходзіць яшчэ дадатковую інфармацыю пра яе. Тэхнічнае пытанне. Як падзелена была праца над Новым Запаветам? Хто што рабіў, з чаго перакладаў, а вось якая там была супраца, таму што, ты кажаш пра рэдагаванне псальмаў Луцкевічам, але таксама я так разумею, што он рэдагаваў і шмат што іншае. Растлумач пра ўзаемадзеянне ўнутры гэтага творчага калектыва. Зноў жа, калі пабачым храналогію. Значыць, 21 год Максім Гарэцкі піша, што вось выйдзе Евангелія паводле Марка. Ён ужо перакладзены Дзікуцьмалей. Праз некалькі месяцаў пасля гэтага Лукаша Дзікуцьмалея арыштоўваюць і высылаюць з горадні, ён нейкім чынам выратоўваецца, пераязджае ў Берасце. Это самы канец 21 года, снежань. У 22-м годзе ён ажаніўся з Серафімай, з якой ён быў даўно ўжо знаёмы, яшчэ па гарадзеншчыне. Яна далучаецца да справы перакладаў. У 23-м годзе далучаецца Антон Луцкевіч. У 25-м годзе Вальдэмар Гучча, які кіруе Компасам, выдавецтвам, якое выдала ўсе беларускія Евангеліі асобнымі кніжкамі, у Маяку піша, што вось-вось павінна выйсці Евангелие.
І з ліставання Вальдемара Гучча і Антона Луцкевіча мы і даведваемся механізм вось этой працы. Значыць, мы даведваемся тое, што Лукаш Дыкуць-Малей ён рабіў з царкоўна-славянскай мовы першы пераклад тэксту. Ось это першасны тэкст ён даваў. А пасля, у Дыкуць-Малея, як многія сведчылі, почерк быў, скажем так, не самы чытальны. Таму вось это ўсё перапісвала Серафіма і высылала вось на зверку з грэчаскім тэкстам Антону Луцкевічу. Антон Луцкевіч рабіў гэту зверку і высылаў ужо звераны тэкст, і гэта ўсё ж рукапісныя моманты, это ж мы не цяпер, што маем там шэраг, можам, файлаў, кампутараў і так далей. І вось пасля гэтай зверкі тэкст зноў высылаўся Лукашу Дыкуць-Малею, які рабіў канчатковыя праўкі. Уносіў, і гэты тэкст ужо лічыўся гатовым. Ён дасылаўся Антону Луцкевічу, і Антон Луцкевіч ужо глядзеў, ці адпаведна тыя мясціны, якія там Лукаш Дыкуць-Малей правіў. Пасля гэтага тэкст аддаваўся ў выдавецтва, і зноў ужо абодва яны чыталі ўжо набраны набор, гранкі, як тады называлі, зверстаны сённяшні момант і тэкст. Пасля гэтага ўжо друкаваліся. Такім чынам было выдадзена Евангелие паводле Лукі, Евангелие паводле Матвея, паводле Яна і паводле Марка асобнымі кніжкамі, і гэтым займаўся Вальдемар Гучча, кіраўнік выдавецтва «Компас» у Лодзі, і таксама галоўны рэдактар часопіса «Маяк», які выходзіў на расейскай мове, але меў беларускую і украінскую старонкі. Цікава, што ты ўзгадаў пра Вальдемара Гучча. Таму што ў мяне акурат пытанне з ім і звязана. Цягам працы над гэтым праектам адбывалася вельмі шмат падзеяў, пра якія мы даведаемся з ліставання паміж удзельнікамі. У тым ліку некалькі разоў польскімі ўладамі арыштоўваўся Луцкевіч. І нават у нас ёсць дадзеныя пра тыя паказанні, што Гучча сведчыў на судзе над Луцкевічам. У тым ліку задавалі пытанні пра пераклады, пра тое, як яны арганізаваны. І Вальдемар кажа пра тое, што Луцкевічу дапамагае нейкі пастар з Берасцейшчыны, і пры гэтым не называе ягонае імя. Пры тым, што Гучча добра ведаў Луцкевіча, яны не маглі быць незнаёмымі, і відавочна ён рабіў гэта дзеля таго, каб абараніць Дыкуць-Малея. Паўстае пытанне, якую небяспеку мог несці, проста, я не ведаю, па сутнасці, культурніцкая ці духоўная праца, чаму прыходзілася абараняць удзельнікаў гэтага праекта? Дзякуй за пытанне. Сапраўды, калі мы звернем увагу на гістарычны кантэкст, у якім выдаваліся Евангеллі, першае Евангелле, то першае Евангелле гэта чэрвень, пачатак чэрвеня 1926 года. Што это за час? Значыць, 12 траўня 1926 года ў Польшчы адбыўся ваенны пераварот. Да ўлады прыходзіць маршал Юзеф Пілсудскі. Юзеф Пілсудскі, ён абвяшчае палітыку санацыі, то бок ачышчэння польскага грамадства, польскай дзяржавы ад камунізму. У польскім такім наратыве палітычным, грамадска-палітычным беларускі нацыянальны рух часта атаясамліваецца з камуністычнымі ўплывамі. Вельмі цікавы момант, што хіба што калі гэтыя гранкі, вёрстку здавалі ў друкарню, гэта было ў час якраз пераварота. Так выходзіць, 10 месяц патрэбна было, каб выйшаў наклад 25 000 асобнікаў. То вось усё гэта адбываецца. Евангелие выходзіць ужо, калі гэты пераварот адбыўся, калі пачалася эта палітыка санацыі. У гэты ж самы час надыходзіць вялікі беларускі нацыянальны ўздым. Арганізоўваецца найбольшая беларуская палітычная партыя, беларуская сялянская работніцкая грамада. Яе гурткі па ўсёй заходняй Беларусі каля 100 000 чалавек. Лічбы такія трошкі, забегаючы наперад, скажу. Беларускай сялянскай работніцкай грамадзе 100 000 чалавек. Так усе даследчыкі, гісторыкі пішуць. І цікавы момант, што 4 Евангелі, калі супольны наклад, таксама роўна 100 000 асобнікаў. 1927 год. Польскія ўлады разграмілі грамаду, арыштавалі яе актыў, кіраўніцтва, большасць апынулася ў турмах. Адбываюцца судовыя працэсы. А пры тым, што кіраўніцтва грамады, вось такія, як Рак Міхайлоўскі, як Езэп Гаўрылік, Максім Бурсевіч, яны наведвалі евангельскія цэрквы, метадысцкія ў асноўным. Нават Браніслаў Тарашкевіч, ён быў пэўны час пратэстантам, вызнаваўся пратэстантам, там Александр Уласаў і гэтак далей, пра што, можа, трошкі ніжэй скажу. Дык вось арганізоўваць яны такія палітычныя працэсы. І ў гэтых умовах не толькі выдаецца беларускае Евангелие, яно распаўсюджваецца. Такі адказ на тое, што адбываецца ў заходняй Беларусі.
Антон Луцкевіч патрапіў у турму па справе беларускай сялянскай работніцкай грамады ў кастрычніку 1927 году. На пачатку 1928 году суд адбываецца. Суд над ім, і на ім, сапраўды, як ты узгадаў, сведкам выступае Вальдэмар Гуччы. Ён кажа, сапраўды замаўляў яму пераклад, Луцкевіч зрабіў добра, ну яшчэ быў адзін там пастар ці прапаведнік з Берасці. Чаму не называе Лукаша Дзекуцьмалея? Лукаш Дзекуцьмалей, як я ўжо казаў, ён увогуле павінен быў высланы за межы Рэчы Паспалітай. Ён не павінен быў быць на тэрыторыі заходняй Беларусі ўвогуле. Ёсць пастанова, я сам бачыў гэты дакумент. Міністэрства ўнутраных справаў Польшчы 21 году. І я думаю, што Гуччы, які добра ведаў і супрацоўнічаў з Дзекуцьмалеем, ён проста не хацеў падымаць эту справу. Невядома, як там зрэагуюць улады. Яны падымуць нейкія дакументы і скажуць, ага, так это, а чого вы тут не просто, скажем так, организовываете церковь и так далее, вы же белорусское Евангелие выдасте, а на каких подставах вы находитесь на тэрыторыі Рэчы Паспалітай? І для яго была гэта просто вялікая небяспека. Думаю, таму з гэтых прычынаў Гучча просто не агучыў яго імя, хоць для любога чалавека, які мог скласці 2+2, адкрыць імя гэта было не так складана. Это один момант. Другі момант, уся прэса, якая пісала пра выданне гэтага Евангелія, першага Евангелія паводле Лукі, і напісала, што выдадзенае ананімнымі перакладчыкамі. Яны нідзе не агучвалі сваіх імёнаў. Хто пераклаў, як. Толькі што выдавецтва «Компас», Вальдэмар Гучча і нават рэцэнзіі, калі пісалі на гэта выданне, то пісалі, што ананімныя перакладчыкі, якія добра ведаюць беларускую мову. Яшчэ адно ў мяне пытанне, не ведаю, напэўна, такое больш навуковай цікаўнасці. Памятаю, бывала, сидзеў у нацыянальнай бібліятэцы і браў там арыгінальнае выданне 31 года. І ўвогуле крыху чытаў пра гэтую тэму. І памятаю, як злавіў себе на думцы, дзе ў мяне ляжыць выданне 31 года на беларускую мову, зробленае ў Хельсінкі. І я чытаю часопіс «З Божым шляхам», які выдаваўся ў Брытаніі, чытаю яго на беларускай мове і чытаю артыкул відавочна брытанца, ірландца Гая Пікарды, які распавядае мне, беларусу, пра тое, як адбываўся пераклад на беларускую мову, Дзекуцьмалеем, пра якога я чуў непасрэдна ад маёй бабулі, таму што яны былі знаёмы з прадзедам, ён прыходзіў у госці. І я памятаю гэта асэнсаванне, як так атрымліваецца, што брытанец распавядае мне пра тое, прычым, напэўна, можа быць, і артыкул па-ангельску быў, не памятаю, распавядае мне пра тое, што адбывалася зусім побач з намі, са мной. Можаш распавесці пра, калі можна так сказаць, брытанскі след? Чаму у плане крыніц ты казаў пра Кембриджскую бібліятэку, у прынцыпе, якую ролю сыграла Брытанія, біблійнае таварыства тамтайшае? Брытанскае замежнае біблійнае таварыства, якое было заснаванае яшчэ ў 1804 годзе, яно адыграла вялізную ролю ў тым, каб з'явілася Біблія па-беларуску. З 21 году да справы выдання, друку, далучаецца Фрэдэрык Кінгстон. Ён адначасова супрацоўнічае і з выдавецтвам «Компас» у Лодзі, і з брытанскім і замежным біблейскім таварыствам. Ён курсіруе паміж Польшчай, заходняй Беларуссю і Брытаніяй. Гэта 21 год, і яшчэ ніякіх выданняў няма. У 24 годзе ён здабывае грант на гэты пераклад і гэтак далей. Ён жа далучае да гэтай справы сакратара брытанскага замежнага біблійнага таварыства у паўночна-ўсходняй Еўропе Уілфріда Джеймса Уайзмана. Уайзман, ён зацікавіўся гэтай справай і кажа, трэба паглядзець, што ж атрымаецца. Хай выдасць «Компас» спачатку, а мы тады паглядзім, ці мы далучымся. Таму што вялікія наклады, гэта ўжо было не пад сілу проста «Компасу», з гледзячы таго, што была крызісная сітуацыя, эканамічная проста крызісная сітуацыя. А ідэя была ў тым, Кінгстона і Луцкевіча і Малея, каб бясплатна раздаваліся. Евангелие, не трэба браць грошы за Евангелие. І трэба, каб нехта прафінансаваў. І тут у 26 годзе, як толькі выйшла гэта Евангелие паводле Лукі у Лодзі, Кінгстон прыязджае у выдавецтва ў Лодзь і адразу ж ужо ў тым жа чэрвені 26 году едзе у Лондан і там перадае ў сядзібу брытанскага і замежнага біблійнага таварыства. Гэта выклікае пэўны фурор.
што вось беларусы змаглі, беларусы выдалі, і цяпер трэба дапамагаць ім. Уайзман піша выдавецкаму суперінтенданту, такі быў Роберт Кільгур, ён піша Кільгуру, што не кепска было б выдаць яшчэ 10 тысяч пад грифам ужо брытанскае замежнае біблійнае таварыства БЗБТ. І такім чынам пачынаецца шчыльнае супрацоўніцтва. Ужо ў пачатку 27 года, студзень 27 году, брытанскае замежнае біблійнае таварыства прымае рашэнне пра падтрымку выдання цалкам новага запавету па-беларуску і псальмоў. Яшчэ цалкам перакладу няма. А пасля і поўнай бібліі. А пад уплывам каго яно гэта робіць? Яно робіць пад уплывам шатландца, палітыка, адваката, навукоўца Александра Маккалюма Скотта. Вельмі цікавы момант, што Скотт у той момант ён палітычны сакратар у партыі Уінстона Чэрчылля. То бок Уінстон Чэрчыль плоціць яму грошы, а ён піша экспертызу па беларускай бібліі. Апасрэдавана Уінстон Чэрчыль таксама мае дачыненне да выдання бібліі па-беларуску. Дык вось гэты Александр Маккалюм Скотт, ён піша так, што беларуская мова адрозніваецца ад рускай, гэтак жа як шатландская ад ангельскай. Таму наша задача не проста падтрымаць выданне Евангеліяў ці нават новага запавету, а наша задача падтрымаць выданне ўсёй бібліі. Гэта снежань, 29 снежня 1926 году. Вот ёсць дакумент, я сам гэта бачу, яго экспертыза, там вялікая. А ўжо студзень 27 году, калі ідзе разгром грамады, калі, здаецца, нічога беларускага ўжо не застанецца ў заходняй Беларусі, прымаецца рашэнне пра поўную падтрымку. І тут Луцкевіч і Малей, яны бяруцца за гэту справу з падвойнай энергіяй, трэба хутчэй дарабляць. У 27 годзе выходзіць два евангелішча, Матвей і Ян, і спыняецца ўсё. Чаму спыняецца? Арыштоўваюць Луцкевіча. Ось кастрычнік 27 году, арышт, і ён да траўня 28 году. Пасля ён выйшаў з турмы, і летам 1928 году у заходнюю Беларусь прыязджае Уілфред Уайзман, пра якое я казаў, сакратар БЗБТ па паўночна-ўсходняй Еўропе. Ён сустракаецца з Луцкевічам, і яны наведваюць бібліятэку Віленскага універсітэту. І там Луцкевіч паказвае яму біблію з карыны. У Уайзмана змяняецца ўвогуле ўсё бачанне. Ён піша вось у сядзібу БЗБТ у Лондоне такі ліст прачуў, ён проста эмацыйны гэты ліст. Ён кажа, беларусы надрукавалі біблію раней за нас. Яны надрукавалі на 8 гадоў раней за Уільяма Тындейла. Скарына гэта зрабіў. Мы пра яго нічога не ведаем. У нашым доме бібліі, а яны, такі быў дом бібліі у Лондоне, яны збіралі усе старажытныя выданні. У нас няма ніводнага выдання. Я замовіў сабе копію. Мне зробяць дакладную копію бібліі Скарыны. І можна толькі уявіць, які бы быў беларускі народ зараз, каб не была знішчана беларуская біблія. Таму што са знішчэннем беларускай бібліі зніклі святло і надзея. Ён кажа так, 12-мільённы народ, падзелены мяжой, але яму патрэбна біблія па-беларуску. Ужо канец 28 года пачынаецца праца над перакладам усяго новага запавету. Адкрыццё перакладае Луцкевіч, пасланне перакладае Дзікуць Малей. Аўгуста Розенберг пераклала ўжо псальмы, і пачынаецца праца над выданнем. А працу над выданнем ужо адрозненне ад Евангеліяў цалкам узяло на сябе брытанскае замежнае біблійнае таварыства. Хацела далучыць там праваслаўную царкву, но ледзь не страцілі рукапіс. Там цэлая дэтэктыўная гісторыя, што рукапіс аддалі ў праверачны камітэт праваслаўнай царквы, пасля рукапіс дзесьці знік. І там толькі дзякуючы такому шведскаму пастару Джону Віту удалося нейкім чынам яго назад узяць. І новы запавет вось гэты выйшаў у 1931 годзе ў Хельсінкі. А ў Хельсінках там была таксама сядзіба брытанскае замежнага біблійнага таварыства. Там якраз знаходзіўся, фізічна жыў Уілфред Уайзман. Зноў жа, мяркуецца, што 25 000 асобнікаў. Але я не знайшоў дакладны наклад. Тут проста ёсць па дакументах даклад, што кожная Евангелія гэта 25 000 асобнікаў. Тут хутчэй за ўсё таксама 25 000 асобнікаў. Таму брытанскі след, як ты кажаш, не толькі вялікі, а ў плане новага запавету ён вызначальны. У плане Евангеліяў ён, такі, скажем, хутчэй маральная падтрымка, а тут такая поўная і матэрыяльная. Цікава, папраўдзе, калі я паглыбляўся ў матэрыялы, цікава было глядзець, наколькі гэта быў сапраўды такі міжнародны праект супрацы, там і брытанцы, і латышы, і немцы, і палякі, і беларусы. Все працавалі на гэта, і памятаю, што ў мяне з аднаго боку было такое падвойнае пачуццё. З аднаго боку, што ж, мы самі не можам,
А з іншага боку разумееш, што напэўна бываюць такія справы такой значнасці і такога маштабу, што гэта добраславенне, калі можна рабіць гэта ў супрацы са сваімі братамі і сёстрамі, не глядзячы на нацыянальныя межы, і гэта вялікая радасць. Пытанне зараз хацеў бы задаць пра мову пераклада. Таму што, шчыра кажучы, калі чытаеш Евангелі, пасланні, часам ёсць нейкія, на мой погляд, цяперашнія даволі пацешныя словы, і незвычайна гучыць гэта мова праз стагоддзе. А хачу запытаць, як ацэньвалася мова тады, якасць перакладу, гэта проста аўтары сабраліся і так падумалі, як самавыразіцца, або гэта проста такі класічны прыклад беларускай мовы стагадоўнай даўніны? Ну, трэба сказаць, што па перакладзе і выданню беларускіх Евангеліяў Новага Запавету можна зняць мастацкі фільм. Будзе вельмі... Адназначна. Будзе вельмі цікава. Ну, проста калі прасачыць, гэта будзе вельмі цікава. Моўнае пытанне, таксама вельмі цікавы момант. Чаму? Брытанскае замежнае біблійнае таварыства, якое выдала Новы Запавет, там было правіла, што мы ніколі не выдаём тэкстаў на нацыянальных мовах, калі няма дастатковай экспертызы. Калі гэта нейкі там дыялект, скажэнне і гэтак далей, то Біблія яна не будзе ўжывальнай. Таму яны замовілі экспертызу яшчэ ў 1928 годзе прафесару Браціслаўскага універсітэта Еўгену Перфецкаму, які быў, конечно, спецыяліст па ўкраінскай мове, але іншых спецыялістаў у іх не было. Экспертаў, якія былі звязаны з самім біблійным таварыствам. Еўген Перфецкі, ён піша выдатна, што гэта літаратурная беларуская мова цалкам даю дабро. Як фармаваўся пераклад, моўны, лексічны пераклад, мы можам таксама даведацца з успамінаў Антона Луцкевіча. Антон Луцкевіч, ён даваў заданне сваім вучням, а ён выкладаў беларускую літаратуру ў Віленскай беларускай гімназіі. Пэўныя ўрыўкі з Евангелляў, з кнігі адкрыцця, з пасланняў, з псальмаў ён даваў так, каб яны выконвалі заданні. І таксама пэўны пласт лексікі, які быў у іхнай мясцовасці. Вучні рабілі цэлыя такія працы свае самастойныя па тым, каб зразумець, якое слова ёсць агульнаўжывальнае. А Лукаш Дзекуцьмалей, ён рабіў тое самае, толькі ў яго не было там гімназіі, але ён рабіў такія замеры лексічныя сярод вернікаў палескага рэгіёну, у палескім ваяводстве, на Берасцейшчыне. І лічыцца, што гэта найбольш збалансаваны пераклад, прынамсі, так кажа сучасны перакладчык Бібліі пастар Антоній Бокун, ён кажа, што гэта самы збалансаваны пераклад адносна лексікі. Лексіка, якая была на паўночна-заходняй Беларусі, Віленшчына, Гарадзеншчына, і лексіка, якая была на Палессі. І такім чынам кожны беларус з розных рэгіёнаў можа гэта зразумець. Пра лексіку гэта Евангелля ёсць 3 рэцэнзіі. 3 рэцэнзіі апублікаваныя ў 26 і ў 27 годах. Усе гэтыя рэцэнзіі кажуць, што яно добрае, вельмі добры пераклад, аднак, што важна, што неўнармаванае напісанне імёнаў. Ёсць нейкая, так скажем, каталіцкая, а ёсць праваслаўная. Напрыклад, тут піша Евангелие паводле Іоанна. Іоанна, сённяшняй мовы, это Яна, мы кажам. Ці там пішуць Луцкевіч і Малей Хама. Хама, Фома, а ў іншых перакладах пішуць Тамаш. Але вельмі важна, што імя Божае, Ісус, там менавіта ў такой форме, і гэта распаўсюджана. Што датычыцца адной такой негатыўнай рэцэнзіі, гэта пратэерей Самковіч напісаў у «Воскресных чтениях» 1926 году. Ён сказаў, што перакладчыкі хіба што зусім не ведаюць беларускай мовы. На ягоную думку, пераклад на беларускую павінен быць вельмі блізкі да царкоўна-славянскага. І тут ужо яму заўвагаў накідалі, што, канешне, гэта ж пераклад на беларускую, а не на беларускую версію царкоўна-славянскай мовы. А ўсе астатнія рэцэнзенты пісалі даволі так станоўча. Цікава, атрымліваецца, што Слово Божие не проста духоўна і культурна яднае народа, атрымліваецца нават у плане лексікі. Гэты пераклад стаў такім ядавічым творам. Гэта вельмі цікава. Па праўдзе, калі я паглыбляўся ў гісторыю пераклада працы над ім выданняў, то там атрымаўся такой вельмі дзіўны графік, вельмі дынамічная праца, нягледзячы пра зняволенне, асабістыя трагедыі, хваробы. Дзекуцьмалей і Антон Луцкевіч працуюць вельмі дынамічна.
нібыта адчуваючы вось прям тэрміновасць, неадкладнасць гэтай справы. Потым адбываецца вельмі дзіўнае завісанне, калі на працягу 2 гадоў рукапіс завісае на экспертызе сінода праваслаўнага. Вось, і па-праўдзе я не адразу зразумеў, што гэта быў адзін рукапіс. Вось, што сапраўды можна было згубіць усю гэту шматгадовую працу і зразумела іхняе хваляванне, іхняе нерваванне. І вось гэты рукапіс вяртаюць, ідзе ў тыпаграфію, друкуецца ў Хельсінкі. Здаецца, вось ён момант кульмінацыі. Але, на жаль, можна сказаць, што гэта трагічны лёс пераклада і беларусаў, тому што беларусы, атрымаўшы новы запавет на роднай мове, па сутнасці яго не атрымалі. Раскажы, калі ласка, якія праблемы былі з распаўсюдам і чым яны былі выкліканыя? Тут, канешне, трэба паглыбіцца трошкі ў кантэкст 1929-1931 гадоў. Што тут адбываецца? Па-першае, адбываецца другі арышт Антона Луцкевіча. Трагічна гіне ягоная жонка, не вытрымаўшы нервовага такого выпрабавання, тому што арыштоўваюцца, там ось такі перыяд вельмі такі сур'ёзны. У гэты ж час Дзякуць Малей сур'ёзна захварэў. Такая была вельмі сур'ёзная хвароба. Так што нават ліставанне ад яго імя вяла жонка. Проста здавалася, што на перакладчыкаў абрынулася нібыта усе сілы цемры, што не выйдзе гэты новы запавет. Разам з тым, напрыклад, такі вось пастар віленскі, перад гэтым берасцейскі Зігфрід Лёпе, пастар лютэранскі, ён піша наступны ліст у брытанскае замежнае біблійнае таварыства. Ён кажа, мы можам наракаць на тое, што каталікам і праваслаўным не патрэбна Біблія ўвогуле. Ён так бярэ ў двухкосці гэта. Але самая вялікая віна у тым, што Слова Божае па-беларуску да гэтага часу адсутнічае, ляжыць на евангельскіх хрысціянах. І што нам з усіх сілаў трэба ім дапамагаць, маліцца за іх, каб гэта справа была даведзена. Брытанскае замежнае біблійнае таварыства, яно захацела зрабіць такі важны крок, каб гэты новы запавет, ён быў распаўсюджаны сярод праваслаўных. А трэба ухвала сінода праваслаўнай царквы. Стварылі праверачную камісію, і гэта праверачная камісія, яна пачала працаваць. Дзякуць Малей і Антон Луцкевіч аддалі рукапіс. У праверачную камісію адзіны рукапіс 2 гады там знаходзіўся, і так і мы не ведаем вынікаў гэтай працы. Толькі вусныя вынікі святара Александра Каўша, што гэта добра, які ён казаў Луцкевічу. Пасля ён там мяняў свае думкі, но гэта асобная гісторыя. Што гэта добра. І вось просто няма рукапісу. Кіраўніцтва БЗБТ, яно падганяе. Брытанскае замежнае біблійнае таварыства падганяе. Кажа, што ў нас вылучаны ўжо фінансы і трэба выдаваць. А сітуацыя грамадска-палітычная ўвесь час пагаршаецца. Польскія ўлады праводзяць рэпрэсіі адносна беларускага руху, адносна беларускай культуры і адносна беларускага школьнага жыцця і гэтак далей. Гэта было такі час вельмі непросты. Кожны дзень гэта сітуацыя ўсё горш становіцца. І такім чынам затрымліваецца і здаецца, што ўвогуле невядома, дзе рукапіс. І тут за гэту справу бярэцца пастар швед Джон Віт, які тут на місіі, метадысцкі пастар, вывучыў беларускую мову добра, прапаведаў па-беларуску, дарэчы. Ён у Слонеме жыве. Ён арганізоўвае сустрэчы з праваслаўнымі, ён там дабіваецца і гэтак далей. І дзякуючы ягонай актыўнасці, проста Луцкевіч і Малей былі ў вельмі складаным такім і фізічным, і маральным стане. Удалося гэты рукапіс назад вярнуць і аддаць у друкарню. Новы запавет і псальмы выйшлі ў чэрвені 1931 году. І тут Антон Луцкевіч сутыкнуўся з такой. Па-першае, што адрозненне ад Евангеліяў, ён распаўсюджваецца платна. Кошт 1 злоты. Такі немалы кошт, трэба сказаць. З перасылкай там ледзь не 1,5 злотыя. Антон Луцкевіч кажа, што гэта недасяжнае для народу. Само брытанскае замежнае біблійнае таварыства не зацікаўлена ў яго распаўсюдзе. Чаму не зацікаўлена? Што нават не выстаўляе на вітрынах. Чаму так адбылося? З майго гледзішча. Я накладна не ведаю адказу на пытанне. Але мне здаецца, што вельмі важным момантам гэта агульна такая палітычная атмасфера. Напрыклад, у 1927 годзе да міністра рэлігійных вызнанняў і грамадскай асветы Польшчы прыязджаў Александр Энгольц.
Александр Эрнхольц – гэта прадстаўнік брытанскае біблійнае таварыства ў цэнтральнай Еўропе. Ён з ім сустракаўся і кажа, ці не будуць польскія ўлады перашкаджаць і не будуць супраць распаўсюду беларускай Евангелія. На той момант міністэрства дало добро, кажа, што польскія ўлады не супраць, хай распаўсюджваецца беларускае Евангелія. Што было ўжо ў 31 годзе, гэта прайшло 4 гады, мы не ведаем. І таму ўзнікла праблема з распаўсюдам. Калі Евангеліі яны сапраўды разышліся і карысталіся папулярнасцю, і дзякуючы іх хуткаму распаўсюджанню выйшаў новы запавет, то з распаўсюджаннем нового запавету ў новых палітычных умовах мы ўжо маем пытанні. Ну не выйшла ніводнай рэцэнзіі, я не ведаю ніводнай рэцэнзіі, якая бы выйшла у тагачаснай прэсе на новы запавет. Чаму не выйшла, як так далей? Можа там дзесьці якія дробныя пісалі. І ў гэтым сэнсе водгук быў такі слабы, таму што сітуацыя мянялася. І тут стаіць загадка. Калі 25 000 асобнікаў тут дзейна сядзеліся, сённяшні момант у Беларусі мы ведаем 3-4 асобнікі. Гэта часу больш няма. Выданне менавіта 31 года. На самім выданні быў праваслаўны крыж на вокладцы, але не было ухвалы праваслаўнага сіноду. Так праверчная камісія так і не паставіла яго. Мы ведаем, што выкарыстоўваўся новы запавет у праваслаўных храмах. Чаму? Таму што асобнік новага запавету, які захоўваецца у Гродзенскім музеі гісторыі і рэлігіі, гэты асобнік быў перададзены нашчадкамі праваслаўнага святара з вёскі Індура. Таму, відавочна, праваслаўным карысталіся каталікі і карысталіся пратэстанты. Ён стаў агульнаканфесійным. Дзякуй за гэтую інфармацыю, але таксама хочацца падкрэсліць пра той ціск, пад якім працавалі перакладчыкі. То бок, калі чытаць ліставанне, проста жах удаешся, таму што Луцкевіча арыштоўваюць адзін раз, яго арыштоўваюць другі раз, падчас другога арышту ягоная жонка не вытрымлівае, сканчвае жыццё самагубствам, у яго застаюцца 2 хлопчыкаў малых дзяцей. У гэты час дзекуць малей хварэй і, мяркуючы па ўсім, настолькі плюс-мінус у гэты час настолькі знесілены, што не хапае сіл пісаць. За яго піша ягоная жонка лісты. Можаш падзяліцца якой-небудзь, можа быць, такой пастырскай рэфлексіяй на тэму, чаму важна настолькі такое асабістае вымярэнне гэтай вялікай працы, што гэта не быў проста нейкі абстрактны праект, дзе людзі селі, падумалі, штось напісалі, што гэта было сапраўдным змаганнем. Праз вялікія абставіны, там, калі чытаеш спачуванні, якія прысылаюць, як знаходзяць словы, каб паспрабаваць уцешыць Луцкевіча у гэтых неверагодных абставінах, які немагчыма уявіць і неясна іх перажыць. А ён працягвае, там праходзіць крыху часу, ён працягвае знаходзіць сілы, працягвае працаваць, рэдагаваць, перакладаць. Што ты можаш, можа быць, не як гісторык, сапраўды, а як пастар, сказаць пра асабістае вымярэнне, пра выклікі і праблемы, з якімі сутыкаюцца людзі, калі робяць Божую справу, і што дапамагае праходзіць праз іх? Сапраўды, гэта была вялікая духоўная барацьба і фізічная барацьба. І мне здаецца, што тут была проста вялікая малітва. Дзякуць маліўся за Луцкевіча. І калі мы чытаем лісты, а захаваліся лісты дзякуць мале да Луцкевіча, ён заўсёды слова з Бібліі. Ён заўсёды любімы яго 40-ы раздзел Ісаі, заўсёды у вытрымкі з псальмоў. Ён заўсёды кажа, што молімся за вас, што няхай Господ Ісус Христос. Я думаю, што гэта таксама навялі духоўнае змаганне. І Антон Луцкевіч, ён адчуваў гэту падтрымку, ён адчуваў гэту хрысціянскае асяроддзе, хоць сам ён быў чалавекам свецкім. Але ён быў блізкім да Хрыста. Чаму так адбывалася? Таму што любая справа, в прынцыпе, такая сур'ёзная справа, яна звязана з ахвярамі. Прыказка такая, што без болю няма выніку. Нам цяпер там так проста чытаем і глядзім і гэтак далей, але што гэта каштавала людзям? І пры тым, што яны разумелі, што трэба выдаваць зараз. Калі б яны пачалі, напрыклад, у 30-м годзе толькі пачалі, увогуле б нічого не выйшла. У 20-е гады гэта яшчэ было рэальна. У 30-е ўжо было нерэальна. І яны разумелі кошт кожнага дня. Што, як пісаў Купала, бо што не возьмеце сягоння, таго і заўтра вам не ўзяць.
што вот сёння гэта трэба рабіць. І таму, нягледзячы на перажыванне ні на што, разумеючы, што вось гэты час і гэты час магчымасць, і ўсё адкрытае. Вось ты казаў, сапраўды, гэта ж было міжнароднае, што адусюль ішла падтрымка такая, а ўсюды адчыненыя дзверы. Вось яны ўваходзяць у гэтыя дзверы з асабістай рызыкай для сябе, з хваробамі сваімі, са стратамі, з нейкімі перажываннямі яны ўваходзяць у гэтыя дзверы, каб беларусы атрымалі Біблію па-беларуску. Яны разумелі, што гэта спатрэбіцца. І плюс яны разумелі, што немагчыма евангелізаваць беларускі народ, па вялікім рахунку немагчыма выканаць вялікае даручэнне Ісуса Хрыста, навучыць беларускі народ, хрысцячы яго Айца і Сына і Духа Святога, у імя Айца і Сына і Духа Святога, калі няма Бібліі па-беларуску. Вось я думаю, гэта імі рухала. Дзякуй вялікі. І наша гутарка, яна падыходзіць да сканчэння, і напрыканцы такое пытанне да цябе, не ведаю, напэўна, не зусім гістарычнае. Ты распавядаў, да, пра тое, што Антона Луцкевіча вельмі моцна падтрымлівалі пасланні Дзекуць Малея, і што ён, здаецца, знаходзіў тыя словы з пісання, якія падтрымлівалі нават у самыя цяжкія абставіны, і Антон Луцкевіч працягваў сваю працу. Таксама мне здаецца, што ты вельмі паглыблены ў жыццё Дзекуць Малея. Вось, наколькі я разумею, наўрад ці ёсць яшчэ адзін такі чалавек у свеце, які столькі б чытаў, збіраў, даследаваў, асэнсоўваў, ведаючы дух Дзекуць Малея, ведаючы ягоны падыход да служэння, да служэння беларусам. Якое пасланне, як ты думаеш, Дзекуць Малей пакінуў бы нам, сучасным беларусам, сучасным хрысціянам Беларусі? Вось, што б ён сказаў нам у сённяшні дзень? Як ты лічыш? Ну, мне здаецца, што тут даволі лёгка, так скажем, рэканструяваць гэта. Таму што мы ведаем, што самая важная ідэя Дзекуць Малея была ў тым, каб беларускі народ стаў евангельскім, ён стаў хрысціянскім, каб ён пачаў будаваць сваё жыццё на Слове Божым. Ён бы сказаў: чытайце Слово Божае і жывіце ім. Гэта было бы самым важным момантам. І яго была мара, якая споўнілася ўжо не пры ягоным жыцці, але ён вельмі шмат зрабіў, каб гэта адбылося, каб з'явілася поўная Біблія па-беларуску. Сёння мы маем поўную Біблію па-беларуску, Біблію ў перакладзе Антонія Бокуна, вось это апошняе выданне. Ёсць магчымасць яе чытаць папяровых носьбітах, электронных і гэтак далей. І я думаю, што для Дзекуць Малея, напэўна, гэта было бы такой вельмі радаснай эпохай, калі кожны беларус можа чытаць поўную Біблію па-беларуску. Таму што ў адным з лістоў да Антона Луцкевіча ў 1928 годзе ён піша, што сэрца маё радасна трапечыцца ад той думкі, што надыдзе той час, калі поўнае Евангелие, ён так пісаў, поўнае Евангелие будзе дасяжнае кожнаму беларусу. Дзякуй вялікі за гэта вельмі рэалістычнае, праўдападобнае пажаданне ад імя Дзекуць Малея. І таксама дзякуй вось за тое, што ты робіш. Таму што, скажу шчыра, калі глядзіш на гэту гісторыю, якую, в прынцыпе, напэўна, мы не надта ведаем, калі ты бачыш такім вельмі блізкім набліжэнне, вельмі асабіста, проста здзіўляешся маштабу таго, што Господ рабіў на нашай зямлі у гістарычных мерках зусім нядаўна. Вось, што тут адбывалася, якую сілу духа Бог даваў, якую шырыню бачання Бог даваў, і гэта сапраўды выклікае такое, напэўна, замілаванне, захапленне і, напэўна, жаданне не губляць гэты дух і працягваць тую справу Евангелія, якую рабіў у прыватнасці Дзекуць Малей і не толькі ён. Дзякуй вялікі за гэту працу, за гэта служэнне і за гатоўнасць дзяліцца сваімі ведамі, сваім разуменнем з усімі намі. Дзякуй таксама і вам, дарагія гледачы, асабліва тым, хто дабыў да канца гэтага відэа. Спадзяюся, што яно было цікавым, інфарматыўным, але не толькі, што яно таксама натхняла, натхняе і дае нейкі такі светач, бачанне на будучыню. І, калі ласка, давайте спраўджваць пажеланні Дзекуць Малея для ўсіх нас. Давайте чытаць пісанне, новы запавет, стары запавет, всю Біблію, дзякуй Богу, мы можам мець сёння і жыць у адпаведнасці з гэтым, таму што, здаецца, гэта тое, што можа мяняць нашу рэчаіснасць сёння, гэтак жа моцна і фундаментальна, як рабіла гэта 100 ці 500 год таму. Будьце дабраславеныя, да наступных сустрэч.